Гэта магіла волатаў Маргіса. Хоць прайшло 6 вякоў, што яны? Проста жменька попелу. Але скажуць больш, чым жывыя. Гэта словы літоўскага паэта Майроніса, якія былі выбітыя на вялікім камені ля падножжа гарадзішча Пуня, сёння Алітускі раён Літвы. Але зараз літоўскія археолагі больш схіляюцца да іншай лакацыі падзеяў, пра якія мы будзем казаць, гарадзішча Білёнес на поўначы. За стагоддзі тая гераічная і жудасная гісторыя пераўтварылася ў легенду, абрасла падрабязнасцямі і загадкамі, таму нават з дакладным месцам падзеяў усё не так проста. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». І сёння мы гаворым пра тое, як загінуў легендарны літоўскі замак Пілены, Піленай, усе абаронцы якога абралі смерць, замест таго, каб трапіць у палон да крыжакаў. Калі вам спадабаецца гэтае відэа, не забывайцеся пра лайк і падпіску на наш канал. Дзякуй. На захадзе Літвы ёсць гістарычная вобласць Жмайце, або Жмуць. З захаду ад яе Балтыйскае мора. На поўдні Нёман, а за ім усходняя Прусія, сёння Калінінградская вобласць Расіі. На 14 стагоддзе гэта былі акурат землі Тэўтонскага ордэну. На поўнач Лівонскі ордэн. Месца вельмі неспакойнае, бо крыжакі ўвесь час імкнуліся выбіць гэты рэгіён і злучыць свае землі. Яны рабілі райзы, паходы. Напэўна, найбольш драматычны эпізод той нон-стоп вайны зафіксаваў нямецкі храніст Вігант Марбурскі пад 1336 годам. Люты месяц. Магістр Дзітрых фон Альтенбург ідзе на паўночныя літоўскія землі. Атрад добраўзброеных рыцараў у 200 шаломаў, як братоў ордэна, так і еўрапейскіх гасцей з Бранденбургу, Фламандыі, Францыі. У дадатак кнехты і дапаможныя войскі. Пасля пісалі да 4 і нават да 6 тысяч чалавек. 25 лютага, на дзень святога Мацея, крыжакі падышлі да замку Пілены. У хроніцы Каструм Піленен – замак, але трэба разумець, што ён быў драўляны з валамі і дубовымі сценамі. Да замка збегліся пад 4000 чалавек. Ці гэта былі толькі мужчыны-вайскоўцы, або таксама цывільныя і жанчыны з ваколіц? Хутчэй за ўсё другі варыянт. Страціўшы надзею ўтрымаць цвярдыню, абаронцы пачалі кідаць майно ў полымя, каб не дасталося ворагу, а пасля пачаўся масавы суіцыд. Храніст узгадывае старую жанчыну, якая рытуальнай сякерай нібыта забіла пад 100 чалавек. Верагодна, жанчына мела нейкія сакральныя функцыі, а ў вачах крыжакаў яна была вядзьмаркай. Кіраўнік абароны Пілена закалоў ды кінуў у агонь сваю жонку, каб паказаць прыклад іншым. Тыя пайшлі за ягоным прыкладам. Па выніку замак быў ахоплены агнём, абаронцы мёртвыя, а крыжакам ужо не было чаго браць. Толькі попел і дым. Крыжакі, безумоўна, былі уражаныя. Хроніка Віганда Марбурскага, напісаная ў вершаванай прозе, як лічыцца, стваралася ў тым ліку для дэкламацыі на калектыўных замкавых застолях, каб было пра што падумаць, што абмеркаваць, каб маладыя рыцары, прыехаўшыя з захаду, маральна рыхтаваліся, з якім ворагам ім давядзецца сустрэцца. Рашучым, бязлітасным. Але, ведаеце, такі выпадак у сусветнай гісторыі не адзіны. Сюды ж добра кладзецца гісторыя Масады, вы, напэўна, яе чулі, іудзейскай крэпасці, у гонар якой названая выведка сённяшняга Ізраілю – Масад. У Масадзе зачыніліся паўстанцы сікары, якія змагаліся з Рымам. Легіянеры расфігачылі сцяну таранамі, і абарона проста не мела шансаў. І тады лідар паўстанцаў Алазар бен Яір звярнуўся да сваіх з такой прамовай: «Не аддамо сябе добраахвотна ані рабству, ані жахлівым пакутам, якія нас чакаюць. Вялікую ласку аказаў нам Бог, даўшы загінуць смерцю герояў і свабоднымі людзьмі. Хай нашыя жонкі памруць незганьбаванымі, а нашыя сіроты не зведаюць горачы рабства». Такія словы ў ягоныя вусны ўклаў гісторык Іосіф Флавій. Юдэі знішчылі свой скарб, але не кранулі прадукты. Навошта? Каб рымляне, маўляў, бачылі, што абаронцы не мелі нястачы ў ежы, не галадалі. А далей яны кінулі жэраб, абралі 10 забойцаў, якія і зрабілі справу. Археолагі, нібыта сапраўды, знайшлі падчас раскопак тыя самыя таблічкі з імёнамі для кідання жэраба. Паводле Флавія, рымляне, калі знайшлі горы трупаў, не мелі радасці. Адно маўчалі, уражаныя духам
і пагарды да смерці з боку ворага. Але вернемся да Пеленаў. Асноўная крыніца – крыжацкая хроніка Віганда з Марбургу, якая пасля перапісвалася, інтэрпрэтавалася Ян Длугаш, Мацей Стрыкоўскі, Мацей Мяхоўскі, Каспар Шуц. Мала хто абмінаў гэты сюжэт. У апошняга, у Шуца, мы чытаем пра кіраўніка абаронцаў князя Маргера, фюрст Маргер, які раней быў безыменным. Новае жыццё гэтай легенды атрымала ў 19 стагоддзі на хвалі гістарычнага рамантызму. І тут трэба быць вельмі асцярожнымі. Занадта шмат новых падрабязнасцяў з'явілася. У мастацкай форме да шырокіх масаў гэтую гісторыю данёс Юзаф Крашэўскі ў рамане «Кунігас». Кунігас – гэта па-літоўску князь. У Крашэўскага Маргер ці Маргерыс у дзяцінстве быў захоплены крыжакамі і рос сярод іх. Ён атрымаў хрысціянскае імя Юрый, выхоўваўся ў крыжацкай сталіцы Марыенбург, але кроў перамагла. Ён вярнуўся да сваіх, ваяваў і загінуў у барацьбе з тэўтонамі. Вам гэта нічога не нагадывае? Мне нагадывае. Канешне, Арміній, германскі правадыр, які падняў паўстанне супраць Рыма. Ён таксама быў узяты ў палон у дзяцінстве, рос сярод рымлянаў, вывучыў лаціну, даслужыўся да афіцэра і нават сам даціскаў паўстанне на перыферыі імперыі. А пасля вярнуўся да суродзічаў і наваляў рымлянам у бітве ў Тэўтабурскім лесе ў 9 годзе нашай эры. А яшчэ больш блізкі да гэтага сюжэт Міцкевіча, Конрад Валенрод. Таксама хлопчык, які трапляе ў палон да крыжакаў, там вучыцца, жыве іх жыццём, праз хітрасць стае нават магістрам, бо выдае сябе за памерлага рыцара, але ўсё адно топіць за сваіх. Рэальны, дарэчы, гістарычны Конрад фон Валенрод атрымаў Вітаўта ў вайне з Ягайлам, а ордэн давёў да бяды і загінуў пры неясных абставінах. І наш храніст Віганд Марбурскі акурат быў пры ім герольдам. Нейкі такі ураборас атрымліваецца, змей, які кусае сам сябе за хвост. Але, слухайце, можа быць гісторыя і праўда цалкам выдуманая, як кажуць крытыкі. Давайте разбірацца. Літоўскую гісторыю і патрыятычны міф сёння цяжка сабе ўявіць без абароны Пеленаў і Маргерыса. Пастаноўка спектаклю «Кунігас» пра тыя падзеі ў 1906 годзе лічыцца першай значнай літоўскамоўнай сцэнічнай дзеяй. Сам сюжэт для літоўцаў быў настолькі значным, што нават пад савецкай акупацыяй яго не адважыліся адмяніць. Адно, што ў гераічнай оперы Вітаўта Саклова паводле тых падзеяў Маргерысу прыдумалі сябра – рускага князя Данілу. Хто б сумняваўся. Гісторыю пра Пілена сёння ведае кожны літоўскі школьнік. Хаця сярод акадэмічных гісторыкаў працягваюцца спрэчкі, як яно насамрэч было. Ці мог Маргерыс быць братам нават Едыміна? Дзе быў той замак? Мы казалі пра дзве версіі на пачатку, але іх нашмат болей. Зараз мейнстрымная, напэўна, самая прынятая версія ўсё ж пра гарадзішча Белёнес, пра што сведчаць, дарэчы, і археолагі таксама. Выкарыстанне самога сюжэту ў літаратуры або нейкія паралелі з падобнымі аблогамі цвярдыняў зусім не адмяняюць самой гісторыі. Скажам, абарона Троі і Траянская вайна сталі легендай, дзякуючы Гамеру, але гэта не значыць, што Троі не было. Яна была. Больш за тое, самая легенда навяла археолагаў на след той самай легендарнай Троі. Кропку ў пытанні з Піленамі няхай паставяць літоўскія даследчыкі, а мне пад канец хацелася б прывесці узнёслыя словы Маргерыса, якія ўклаў ягоныя вусны Сімонас Даўкантас яшчэ ў 1820-х годах. «Свабоду далі нам багі. Мы дзякуем нябёсам, што сёння мы можам памерці на свабодзе». Добрыя словы, напэўна, і актуальныя. І на сёння, напэўна, гэта ўсё. Мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.